Я желаю всем белорусам, которые сегодня а, находятся в внешней эмиграции, вне страны, как мы с Дмитром, или во внутренней такой депрессивной эмиграции внутри страны, вернуться домой и тем, вернуться в свою родную Беларусь. Я думаю, это то пожелание, которого нам всем не хватает, и которое может помочь нам исполнить наши желания и во всех остальных направлениях, не знаю, сферах нашей жизни, и психологическое здоровье, и реальное здоровье физическое, и семейное здоровье. Все может наладиться, если мы придем в гармонию со страной, которую мы на какое-то время потеряли. Дзякуй вялікі. Сапраўды у дадзеным выпадку самае сэрца усім вярнуцца дамоў. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі. Артём Шрайбман наш закранула так. Дорогие белорусы, віншую вас с колядами, с Новым годом. Апошні тыдзень мы з вами сачылі за выракамі і Миколаю Статкевичу, Сергею Ціхановскому, Ігору Лосіку, іншым палітвязням. Вы бачыце, што ім цяжка, але яны спадзяюцца на ўсіх нас, яны вераць у нас. Так вось я хочу вам усім пажадаць у Новым годзе верыць у саміх сябе, не адчайвацца, не ўпадаць у фрустрацыю і апатыю, тому што гэта галоўны вораг нашай рэвалюцыі. Мы ўсе стомленыя, шмат каго жыццё надломленае, але яно не ёсць зламанае. І я зычу усім сілаў, каб Господ адарыў вас сіламі быць людзьмі далей. Мы не можам стаміцца на гэтай дарозе да спаткання з Богам. І веру ў тое, што якая б не была вялікая цемра у Беларусі, усё ж такі святло, якім ёсць Христос, яно зазяе над нашым народам. А мы павінны памятаць, што Христос святло, а мы ягоныя промні. Будзем асвятляць жыццё гэтае сваім святлом, усё ў Беларусі пераменіцца. Цуды магчымыя, але мы павінны памятаць, што Бог гэтыя цуды ў свеце робіць праз нас людзей. Калі мы будзем людзьмі на ўзор Хрыста, будуць цуды ў нашай Беларусі і грамадстве. Зычу вясёлых святаў. Таксама і тым, хто сядзіць за кратамі, хто не можа вярнуцца на радзіму. Няхай Христос благословіць кожнага. Я, конечно, можа, з цяжкім сэрцам падыходжу до Нового года. Гэта зноў-такі Новы год, калі я не буду сустракаць у Беларусі, разумеючы, што я дыпламат, разумеючы, што я шмат гадоў сустракаў Новы год таксама па-за Беларусю. Хаця вось цікава, калі я працаваў у Парыжы, я ні абводнага Нового года не сустрэў у Парыжы, я заўсёды вяртаўся ў Мінск. Но настолькі блізкая для мяне сувязь да тых земляў, дзе былі мои бацькі, дзяды, прадзеды, дзе пахалі гэтую землю, настолькі вось такая непарыўная сувязь. Таму гэта цяжка сустракаць, разумеючы, колькі людзей зараз церпіць у турмах, разумеючы, які гвалт ажыццяўляецца кожнага дня ў Беларусі. Але я веру, я захоўваю гэтую веру, у мяне няма сумневу, ні хвіліну, ні секунды на тое, што мы робім добрую справу, важную справу, цяжкую справу, праз выпрабаванні, праз цярпенні, праз вельмі такі разломны перыяд, можа, нашай псіхалогіі кожнага з нас. Мы ідзем да лепшага, мы ідзем да добра, і мы пераможам. Я ў гэтым перакананы. Я з гэтую верою уваходжу ў новы 2022 год. Ён будзе цяжкім, ён будзе годам выпрабаванняў. Прагназаваць варта і тут і з боку ўсходняга суседу, і з унутраныя засцярогі, дзеянні, якія ажыццяўляе узурпіруючая ўладу сістэма. Але гэта будзе цяжкі год, але гэта будзе год чарговых выпрабаванняў і магчымасцяў, нашых магчымасцяў. Давайте скарыстаем гэтай магчымасці максимально. Дорогие мои, опять-таки мы прожили очень интересный год, интересный в кавычках. Мы узнали много вещей, мы научились очень многому, и мы должны понимать, что только вместе мы можем решать наши проблемы. А желаю я вам и себе в том числе только одного – постепенно осознавать себя людьми и переставать быть быдлом. И помнить еще об одной очень серьезной вещи. Вообще-то это касается всех жителей
живущих в этой стране. И вообще эта страна, государство – это люди, живущие в этой стране. И когда эти люди начинают становиться людьми, вообще-то и происходят перемены. А когда люди закапываются в норы, перемен не происходит, а становится все хуже и хуже. Так что я надеюсь, опять-таки, что следующий год будет годом становления людскости, обретения этим обществом людей вот этого чувства собственного достоинства и ответственности за происходящее. А хто там ідзе? Беларусы. А што яны хочуць? Людьми звацца, як сказаў класік. Ну і можна сказаць, вось наш жывы класік эфира Еўрарадыё Владимир Янчук. Добрый день. Ледзь не пачаў па новай з вами эфир, таму што заўсёды з вами цікава гаварыць. Дзякуй вялікі, спадар Владимир. Вы ведаеце, з адной стороны я разумею, што у беларусаў няма святочнага настрою, бо кожны дзень гэта ахвяры, кожны дзень гэта слёзы мацярынскія, і вельмі цяжка адчуць атмасферу праздніку. Але ж мне хацелася б, каб людзі, якія маюць магчымасць, якія вымушаны былі з'ехаць, альбо беларуская дыяспара, бо людзі па ўсім свеце змаглі б знайсці магчымасць і павіншаваць тых, хто застаўся ў Беларусі, хто змагаецца кожны дзень, і зрабіць маленькае свята у каляды ці Новы год. Беражыце сябе, беражыце сваё здароўе. Нам трэба яшчэ вельмі шмат чаго прайсці разам. Зараз вельмі моцныя стрэсы, зараз вельмі небяспечны час для нашага сэрца, для нашай псіхікі. Трэба ўмець выгружаць гэта ўсё. Я бачу, што ў Фейсбуку зараз ідзе дыскусія, ці можна святкаваць Новы год, ці можна ввогуле чамусьці радавацца, калі ў нас столькі палітзняволеных, калі ў нас столькі бяды ў краіне, калі ў нас столькі няшчасця, і гэта ўсё нарастае. Я думаю, што мы маем права і мы можам святкаваць, таму што гэта вельмі важны момант захавання нашага псіхічнага стабільнага стану. Нават на вайне вайскоўцы знаходзілі час і магчымасць паставіць маленькую ёлачку у акопах і спадзявацца на лепшае. І мы, ў прынцыпе, ў такім самым стане. І калі мы не будзем насычаць сябе нейкімі пазітыўнымі эмоцыямі, то лепш не будзе і тым, хто зараз, напрыклад, за кратамі, калі яны будуць ведаць, што мы таксама пакутуем, калі яны будуць ведаць, што нам таксама вельмі дрэнна зараз. Таму дзеля нашых палітзняволеных, дзеля тых людзей, якія не могуць з намі быць сёння за святочным сталом, мы павінны радавацца, таму што рана ці позна гэта ўсё скончыцца, і мы павінны дажыць да гэтага моманту, калі Лукашенко і ягоная хеўра будзе сидзець на лаве падсудных здаровымі і гатовымі да новага жыцця, якое мы будзем будаваць ужо без іх. Таму маё галоўнае пажаданне здароўя і цярпення, таму што ў нас вельмі доўгі шлях, які трэба прайсці разам. Дзякуй вялікі, Андрэй. Ах, ну вось, я думаў, ну пройдзе цэлы эфір і нічога ў гэтым сэнсе не будзе. Стрыжак, пакажы пуза, ад'едзенае на грантах. Ну, у лепшым у моей сацыяльныя сеткі там ёсць фото ў поўны рост, і можаце палюбавацца. Можа быць, нават фото ню стрыжака знойдзеце. Няма. Мы ўсе ведаем, гэты год ён быў для Беларусі, для ўсіх тых, хто цікавіцца беларускімі справамі, гэта быў такі вельмі цяжкі год. І калі ты паглядзіш на такі год, ну такі год, напэўна, мабыць, можна нават і страціць надзею. Але гэта апошняе, гэта рабіць не трэба. Ні ў якім разе. Трэба спадзявацца на тое, што становішча ўсё ж такі палепшыцца, што наступны год, што Беларусь пайшла ўжо ў 21 годзе так глыбока ўніз, што ў наступным годзе сітуацыя павінна палепшыцца. І гэта зноў жа, гэта куды больш, гэта не аналіз, гэта спадзяванне. І вось гэтае спадзяванне на тое, што давайте будзем разам спадзявацца на тое, што ўсё ж такі сітуацыя палепшыцца, вось гэта такое маё пажаданне, ну і агульнае, зразумела, ў часы пандэміі, каб усе былі здаровы, і каб мы гэтую пандэмію, гэты вельмі цяжкі перыяд пакінулі
пакінулі за намі і можа цуды яны ж здзяйсняюцца, чаму не, можа ў наступным годзе Беларусь сапраўды стане свабоднай, дэмакратычнай і вольнай дзяржавай. І вось гэтага ўсяго я жадаю нам усім. Я, конечно, жадаю беларусам у новым годзе яшчэ засталося 1,5 дні старого году пачаць абараняць свае правы, абараняць сябе, не глядзець у бок пераменаў, а ісці ў гэты бок. І хаця б можна далучыцца до той же кампаніі Емова і просто нават наслаць один зварот, і часам один зварот можа нешта змяніць да лепшага ў нашым жыцці. Таму што гэта патрэбна нам усім. Хочу просто поблагодарить белорусов за то, что этот год мы провели вместе, и вместе это не просто слово, да, вместе это превратилось для нас в какую-то силу. И спасибо каждому белорусу, кто остался солидарным, кто поддерживает друг друга, кто иногда, даже если впадает в какую-то депрессию, он знает, что ему помогут, и он может обратиться за помощью. Спасибо каждому белорусу, кому было не все равно. На самом деле это очень важно. Вот, такое спасибо всем. И всего самого наилучшего. С новыми силами, с какими-то новыми целями, задачами мы вступаем в 2022 год. Работы много. Поэтому если у кого-то будут заканчиваться силы, пишите мне. Если у кого-то будет энергия, делитесь этим с людьми, которые вокруг вас. И оставайтесь солидарными, дорогие белорусы. У нас все получится, по-другому никак. Дарэчы, да, а я б хацеў просто далучыцца да Кацярыны і крыху дадаць, калі вы сядзеце за святочны стол, ужо ўключыце тэлевізор, каб глядзець выступ Святланы Ціхановскай. Вот первы тост, які будете падымаць, все ж таки можа быць, хай ён будзе там за шчасце, але узгадывайце тых людзей, якія знаходзяцца зараз за кратамі. Можа быць, немагчыма ўзгадаць агулам усіх, узгадайце паімённа тых, хто вам бліжэй. Вот я ўзгадаю тых калегаў журналістаў, якія знаходзяцца за кратамі. Я ўзгадаю Паўла Белауса, дзякуючы якому была выдадзеная наша кніга «Беларуская нацыянальная ідэя». Узгадайце і вы, хай, можа быць, такія промні гэтай ментальнага цеплыні гэтай, яны дойдуць да ўсіх. Дзякуй вялікі, Кацярына. Дякую, Зміцер. З Новым годом. З Новым годом, з новым шчасцем, са здзяйсненнем усіх мараў і надзеяў. Кацярына Сныціна, Зміцер Лукашук былі з вами ў гэты навагодні, пераднавагодні эфір.